Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами падкаст футбол паўсюль, з вами я Мікіта, з вами Паўлюк. Прывітанне, сябры. Ну і што, і у нас пачаўся сезон у Еўропе, пакуль што яшчэ не ва ўсіх краінах, бо ў Нямецчыне толькі вось у гэты уікенд усё пачынаецца ліга, але суперкубак ужо быў. А вось менавіта ліга пачалась і ў Англіі, і ў Гішпаніі, і ў Францыі, і ў Італіі. Ну і сёння мы паразмаўляем пра гэтыя першыя матчы. Можам адразу кінуцца у гэта. Першы матч у Англіі быў у пятніцу Манчестер Юнайтед супраць Фулхэма. Ну і ці ёсць, можа, у цябе нейкія думкі з'явіліся па Манчестер Юнайтед? Бо мне здаецца, што нягледзячы на можа, нават неблагі матч у суперкубку супраць Манчестер Сіці, у матчы супраць Фулхэма ўсё ж такі, мне здаецца, што трошкі быў Манчестер з минулага сезону. Ну, так, ёсць такое, што... Але я б дадаў, што нейкія ўсё ж такі паляпшэння, адбылося, заўважанае. Так, згодна. Бо вось былі ж моманты ў іх, тое, што яны забілі адзін толькі мяч, як бы, кажа аб тым, што з рэалізацыяй праблема. Але вось гэта якраз такі праблема з мінулага сезона, што яны стварылі там 2-3 моманты вельмі добрыя. Фернандэш, калі вось не мог неяк перагуляць брамніка Фулхэма. Але ж пры гэтым, каб Фулхэм лепей выкарыстоўваў свае выхады, у іх былі вось выхады там 3-2, 2-1, здаецца, штосьці такое, але яны вельмі бракавала ім апошняга пасу дакладнага. Здаецца, у 3-2 там адзін правільны рух і ўсё, і ты забіваеш гол. І вось Юнайтед мог прапусціць. І гэта яшчэ калі рахунак быў 0-0. Таму вось гэта як бы такая рыса з мінулага сезона. То, што заўважна, што ўсіх зайгралі, хто цэлы, канешне, маладога абаронцу, які зламаўся, не бярэм у разлік. Усіх зайгралі, хто быў прыдбаны і як бы добра выглядалі. Гэта дае добрыя спадзевы заўзятарам МЮ, што зараз усе набяруць форму, каманда як бы набярэ форму і штосьці можа выйсці. Але пакуль што гэта, так, сыравата выглядае, хаця падаецца, Тэн-Хага ўжо як бы другі сезон. Вось Зіркзе можна адзначыць, да, выйшаў, там адразу забіў гол. Проста дэбют мары, як бы. І ўсе ж, дарэчы, я чытаў, што пасля гэтага моманту і як завяршыўся матч, заўзятары МЮ скандзіравалі імя Ністэлроя. Як бы вось ты памочнік Ністэлрой, легенда МЮ, як бы таксама можа згуляць сваю ролю цягам гэтага сезона. Шмат людзей кажуць, што Тэн-Хаг будзе звольнены ў гэтым сезоне і трэнерам будзе Ван Ністэлрой. І некаторыя нават смяюцца, што навошта ты пазваў сюды чалавека, который проста выкіне цябе з каманды. З цікавага яшчэ, калі паглядзець на склад Манчестера, Фернандэш гуляў нападніка. Можна... быццам бы, да, такая, так. І дзевятка схаваная. Так. Вось менавіта ён ж вырываўся, у яго былі моманты 1-1, ён выходзіў 2 разы. Таму, да. Мне здаецца, што гэта не гулец, который павінен быць вось там наперадзе. Тым больш, навошта так рабіць, калі у вас ёсць Рэшфард? Вядома, што ён лепей за ўсё сябе адчувае на левым фланзе, але... навошта, калі для Рэшфарда, мне здаецца, што гэта будзе трошкі лягчэй. Вось потым Зіркзе ж з'явіўся. Потым так. То вось пакуль што няма яшчэ Хёйлунда, Зіркзе толькі прыйшоў. Таму, магчыма, гэта было як бы такая сітуацыйная мадэль гульні, што Фернандэша паставілі. Ці ён, можа, хутчэй за ўсё, на гэты матч у яго была такая роля. Не, я думаю, што так, это проста на адзін матч. У будучым наўрад ці так, канешне, будзе. Можна яшчэ звярнуць увагу на тое, што Мэйну зноў жа паказаў, што ён будучыня гэтага клубу.
найлепшы гулец гэтага матчу па ацэнках. Ну і так, мне здаецца, што ён ужо напэўна гулец першага складу. Тут нават мне здаецца, што ніхто спрачацца пра гэта не будзе. Не, безумоўна, я ўж літаральна гадзіну таму прачытаў, што МЮ рыхтуе для яго новы кантракт, там уже новая года будзе, палепшаныя становішча і адкупныя, я думаю, там будуць проста шалёныя. Таму да, МЮ это будучыня і ну вось ён, Гарнача і маладыя гульцы, якія папрыходзілі, ну як бы на перспектыву у МЮ вельмі ўсё добра. Тут засталося вызначыцца з Тэн Хагам, гэта будзе ці не. Ну гэты сезон паглядзім яшчэ, як бы Тэн Хагу далі шанец, а там будзе бачна. Ну так, яму напэўна трэба карыстацца, бо ну будзе цяжка. Я, шчыра кажучы, не чакаю шмат ад Манчестер Юнайтед у гэтым сезоне. Можам адразу перайсці да наступнага матчу. Наступны матч быў Ліверпуль супраць дэбютанта. Іпсвіч. Ну, не зусім дэбютанта, але дэбютант, бо раней гулялі ў першым дывізіёне. Вельмі даўно не былі ў Так, АПЛ так, уже. так. І што хочацца сказаць, наогул можна сказаць адразу пра усе каманды, вось, которые павярнуліся да прэм'ер-лігі. Гэта Іпсвіч, гэта Саутгемптон і Лестер, што яны не баяцца каманды з прэм'ер-лігі, і яны гуляюць або прабуюць гуляць у свой футбол. І Іпсвіч, гуляючы супраць Ліверпулю, канешне, але можна сказаць, што ну, не было ўсё неяк там дрэнна, не было катастрофы. З іншага боку, таксама хочацца сказаць, што Ліверпуль сябе паказаў досыць добра. Мне спадабалася, і вось таксама шмат людзей чуў, як кажуць, што вельмі файна, што трэнер Ліверпулю пабачыў, што у Куанза не атрымліваецца барацьба на другім паверсе у гэтым матчы, і ён адразу на 45-й хвіліне зрабіў замену. Хаця вось вельмі часта, я думаю, што мы бачым, што ў матчах у кагосьці штосьці не атрымліваецца, а трэнер вось проста чакае, а можа атрымаецца штосьці і не робіць замену. Ён адразу адрэагаваў, і Ліверпуль пэўнена перамог. Ну увогуле да, як бы слот не толькі вось заменай Куанса, але і змяніўшы крыху стыль гульні ў другой палове, і Ліверпуль значна дадаў. Бо ў першай палове ў іх яўна не ўсё выходзіла. Іпсвіч гуляў, можна сказаць, на роўных. Момантаў не было асабліва ў Ліверпуля. Таму вось у другой палове ўжо Ліверпуль проста дамінаваў, заціснуў як бы гаспадароў на іх палове поля, і ўжо там адчувалася, што гол наспявае, і так яно і адбылося. Варта адзначыць, што ізноў жа слот шмат чаго пераняў ад Клопа, але дадае сваё таксама. Важную ролю згулялі старыя гульцы, якія, ну, як бы ветэраны клуба, не па гадах, а па колькасці правядзеных сезонаў. Там і Трэнт праявіў сябе добра, і Салах ізноў жа усталяваў чарговы рэкорд, там забіў 9-й гол у першых турах АПЛ. Ну, адзіны гулец зараз, больш яго ніхто не забіваў. Таму слот і Ліверпуль, ну, парадавалі. Зразумела, што гэта ўсё на фоне Іпсвіча. Паглядзім, што будзе далей, але хочацца... Я думаю... Кажы. Я думаю, што заўзятары Ліверпуля падыходзілі да гэтай гульні такія трошкі з такой насцярогай, што там, як там, што будзе. Хаця і перадсезонка ў іх была добрая, але ну... Вельмі добрая. І добра пачынаць супраць Іпсвіча, бо можна супакойней да гэтага падыходзіць. Я думаю, што ўсё ж такі Іпсвічу трэба было
просто здзіўляць, каб штосьці тут атрымліваць, калі я не памыляюся, гэта найтаннейшы склад у прэм'ер-лізе. Ну, ёсць такое. Нашмат, на вельмі шмат таннейшы. Хочацца таксама адзначыць Діёга Жоту. Шчыра кажучы, ён можа быць галоўным нападнікам гэтай каманды. Мне здаецца, што Ну, хутчэй за ўсё ён і будзе, да. тут цяжка будзе камусьці штосьці паказаць супраць яго. Вось Ну, тут ж галоўнае, каб траўмы яго, вось яго шмат так, гэта праўда. пашкоджанняў такіх. Ну, вось ён страліў першы гол, гэта паказвае, што ён гатовы, што ён хоча затрымацца ў першым складзе, і я думаю, што у бліжэйшыя матчы гэта так і застанецца. Так, для Ліверпулю вельмі добры пачатак. Цяжка штосьці казаць, бо гулялі супраць Іпсвічу. Так, пакуль што. Але добры, упэўнены пачатак. Пра наступны матч можа не шмат. Ноцінгем супраць Борнмута, нічыя 1-1. Хочацца адзначыць, што ў першым жа матчы адразу гулец Ноцінгема Даніло, калі я не памыляюся, зламаў нагу адразу у першым матчы. Да, было там такое. Шкада, бо, вядома, заўсёды шкада гульцоў, калі такія сур'ёзныя траўмы. Але калі я не памыляюся, другі сезон запар штосьці такое здараецца. Мне здаецца, што ў мінулым сезоне таксама, можа не ў першым матчы, але вось у першыя матчы хтосьці таксама. Ці там гэта быў гулец не Саутгемптону, не мог. Але вось хтосьці, мне здаецца, што ў мінулым сезоне таксама было штосьці такое, і, на жаль, дадае негатыўных эмоцыяў гэта да матчу. Ты гэты матч неяк глядзеў? Ну, я зірнуў там по Борнмуту, што магу сказаць, што ў другой палове яны змяніліся вельмі моцна, гульня іхняя палепшылась. Ну, і той вынік таго, што яны зраўнялі, як бы выцякаў з ходу другой паловы. Але іншая справа, што ў першай палове, як бы Ноттынгем, каб быў больш безлітасны ў атацы, гульня магла б скончыцца раней. Там 2-0, як бы не дабралі яны там гол свой дакладна. Таму, нічыя заканамерны насамрэч так, там досыць роўная гульня была, і шмат людзей таксама лічаць, што гэта могуць быць апаненты ў гэтым сезоне ў барацьбе за тое, хто застанецца ў лізе. Некаторыя думаюць, што я, шчыра кажучы, таксама думаю, што Ноцінгем можа быць камандай, которая пакіне прэм'ер-лігу. Ну і таксама шмат людзей думаюць, што без саланкі Борнмуту будзе вельмі цяжка. А тут, паглядзім. Так, нічыя ніхто не атрымаў у гэтым матчы большасці пунктаў, таму проста ідуць далей. А ў наступным матчу ўжо быў цікавы момант. Ньюкасл супраць Саутгемптона. Чырвоная картка, вельмі хуткая. Якая ў цябе рэакцыя была? Справакавалі гульца Шайра, ён як бы паддаўся на правакацыю і атрымаў чырвоную картку. Бывае такое, як бы, не ведаю, па літары закона, напэўна, так і павінна быць. Ты ж бачыў, што там можна сказаць, што і не было правакацыі, ён проста даткнуўся да яго і ўсё, нічога не зрабіў. Як бы, я разумею, пра што ты кажаш. Але такое ў футболе здараецца. Я гэта не ўхваляю, мне гэта не падабаецца, але... Я вось таксама глядзеў, чуў іншых людзей, і мне спадабалася адна такая думка, што добра, можна даваць чырвоную картку, бо вось, каб людзі таксама разумелі, у гэтым сезоне гэта... з таго, што я зразумеў, змянілі правілы. І цяпер вось менавіта нават не можна даткнуцца чалавека.
вось так галавой, гэта адразу лічыцца, што ўсё катастрофа. Хаця Ну, агрэсіўныя паводзіны, як так, бы. хаця мы разумеем, што тут нічога не было. І вось хтосьці сказаў, што добра, можна даваць чырвоную картку, але тады трэба чалавеку, который вось справакаваў. Ну, да, нават гэта не правакацыя, не правакацыя, а сімуляцыя, калі вось чалавек так сімулюе, за гэта таксама трэба караць чырвонай карткай, і шчыра кажучы, я з такім падыходам згодны. Але Ньюкасл паказаў сябе добра, нягледзячы, што Саутгемптон, вось як я і казаў, яны працягваюць гуляць у свой футбол, які яны гулялі ў першай лізе. Яны валодаюць мячом, і Ньюкасл, я не ведаю, як ці можна гэта назваць кармай. Мне вельмі хочацца гэта назваць кармай. Ну, няхай будзе так. Але Ньюкасл усё ж такі перамог. Ну, яны цудоўна скарысталі. Так. Памылкай проста пісьменнай. Ісак, як заўсёды, не... Мне гэта камандны гулец, вось гэта мне падабаецца. І ён так. Адзін з лепшых як бы нападнікаў лігі. Так. Лідар Ньюкасла на дадзены момант. Што тут? Увогуле у Ньюкасла, калі паглядзець стартавы склад, ну, ўсё было як бы добра ў іх у гэтым матчы. Просто што, ну, і матч складаўся больш-менш нармальна, каб не гэта выдаленне. Потым зразумела, што Саутгемптон уже валодаў мячом, але ну, Саутгемптона просто не хапіла як бы якасці вось менавіта ў завяршэнні атак таксама. Як бы ціска хапала, ўсяго момантаў нейкіх хапала, але там з 19 удараў толькі 3 трапілі ў плошчу варот, ну, гэта несур'ёзна. Таму, ну, вось усё, і паплаціліся. А у Ньюкасла як бы выканаўцы сваіх, ну, выканаўцы на полі ў разы лепей. Это як бы удзельнікі там у Лігі чэмпіёнаў і ўвогуле, ну, на вялікім узроўні лічыцца гульцамі. Таму вось яны свой адзіны момант рэалізавалі і потым давялі па гульні ўсё. Тут я згодны, і наогул мне здаецца, што так, калі б не чырвоная картка, то Ньюкасл павінныя былі б і так перамагаць у гэтым матчы. Ну, вось, дарэчы, да, першы тур от Ньюкасл мне спадабалася. Я неяк не вельмі на іх разлічваў у гэтым сезоне, а яны так добра сябе праявілі і ў меншасці гулялі, і паглядзеў на іх склад, што як бы ўсе зараз здаровенькія, ўсё. Каем толькі на Тоналлі, так. Да, і як бы, ну, Ньюкасл можа як бы зачапіцца за штосьці сур'ёзнае. Будзем глядзець. Ну, як заўсёды ў прэм'ер-лізе, так, шмат камандаў на штосьці могуць прэтэндаваць. Таксама хуценька пра Эвертон і Брайтон. Скажу так, я не чакаў такой добрай гульні ад Брайтона і такой дрэннай гульні ад Эвертона. Я нават, калі б хтосьці сказаў, што будзе 3-0, я б не... Для мяне гэта дзіўны вынік быў. Ну, ёсць такое. Я вось, дарэчы, пра гэтага новага трэнера асабліва і не чуў ніколі, а ён вось Брайтон выглядаў ніхто не чуў, бо ён маладзейшы за самую прэм'ер-лігу. Гэта першы раз такое, канешне, у гісторыі. Ён нарадзіўся пасля таго, як з'явілася прэм'ер-ліга. Самае цікавае, што яны 3-0 перамагаюць, яны зараз лідары ў АПЛ, і яны вось учора падпісалі там гульца за рэкордныя грошы, там за 40 мільёнаў з Лідса там нейкага француза купілі. То я так думаю, што Брайтон збіраецца Верхалу навесці ў лізе пасля такой гульні. Ну, зразумела, што гэта на фоне Эвертона ўсё, але ўсё адно, як бы, вельмі добры футбол у іх выкананні, і Мітома вярнуўся, працягвае набіраць як бы пункты. Таму Брайтон здзівіў у першым. Ну, вось Эвертон як бы не здзівіў, чакалася ад іх штосьці такога, але, ну, там, я б не здзівіўся, каб яны прайгралі, там розніца ў 1 мяч, але тут у 3. Ну, у канцоўцы там прапусцілі трэці, але, ну, якая розніца ўжо, што Брайтон выглядаў на галаву вышэй.
таксама каб людзі можаш пра штосьці даведаліся, гэты трэнер Брайтону Хюрцелер, ён былы гулец, канешне, і ён гуляў толькі ў рэгіянальнай лігі ў Нямецчыне. Гэта быў другі склад Баварыі, гэта быў другі склад Хофенхайму, ну і там яшчэ іншыя каманды. Таму нават у яго, калі я кажу гуляў, калі пра колькасць матчаў, там усё вельмі дрэнна, там па 2-3 матчы ў сезоне. Я не ведаю, можа у яго там траўмы нейкія былі ці што, але гэта ніякі там не былы там добры гулец ці штосьці. Вось ён проста з'явіўся, і у нас заўсёды ёсць прычыны, каб верыць Брайтону, бо Брайтон і штосьці у мяне вылецела. І Брэнтфорд, вось. І Брайтон і Брэнтфорд — гэта вось две каманды, у которых падобныя падыходы да працы, да футболу, да футболу як бізнесу. Яны не вельмі часта памыляюцца. Таму у першым матчы нам вось і паказалі, што можа гэта правільны выбар, і будзем глядзець далей. Вельмі цікава будзе сачыць за Брайтонам у гэтым сезоне, вось што нам пакажа Брайтон як каманда трэнерская. Ну, да, вельмі цікава, я ж кажу. Я так думаю, хто там прыйшоў да Брайтона. Напэўна, будзе штосьці пераходнае, можа нават там, калі не барацьба за выжыванне, то там месца ў другой палове табліцы, а тут такая гульня, і я так палез паглядзець, што за трэнер. Ён там Сан-Паўлі трохі патрэніраваў і ўсё. І адразу да Брайтона. Цікава, да. Вось Брайтон, той выпадак, калі за ім зараз будзе цікавей паназіраць у першых турах. Так. Далей у нас Арсенал і Вулверхэмптон. І тут, шчыра кажучы, таксама шмат не скажаш, як і ў матчы з Ліверпуля. Хаця вядома, што Арсенал пакуль што на дадзены момант у нас проста лепшая каманда. Гэта прэтэндэнт на чэмпіёнства. І яны паказалі тое, што павінныя былі паказаць, упэўненую гульню. Сака зноў паказаў, што ён Сака. 2-0 без... Калі я не памыляюся, там нават ніякіх сур'ёзных памылак не было. Арсенал зноў паказаў, што іхняя абарона — гэта, магчыма, найлепшая абарона ў свеце. Не, былі памылкі. Там две памылкі, якія маглі прывесці да голу вось у Вулверхэмптона. Дзесьці з 30-й хвіліны ў першай палове і да канца першай паловы Арсенал крыху расслабіўся, такое склалася ўражанне. І было ў іх там две памылачкі такія. Але адчувалася, я гэта выкінуў з галавы хіба. Былі, да. Дакладна памятаю, што магло ўсё пайсці не так добра. Зразумела, што хутчэй за ўсё яны б выправілі гэта становішча, нават калі прайграваць пачалі. Але ўсё адно Арсенал, калі ацэньваць усе каманды, усе гульні, то Арсенал проста выглядаў самай упэўненай камандай і згуляў з вялізным запасам, што адчуваецца, што гэта каманда яшчэ дабярэ. Таму, безумоўна, Арсенал застаецца галоўным фаварытам, для мяне, фаварытам гэтага сезону. І першы тур гэта пацвердзіў. Таму што настолькі спакойна, настолькі ўпэўнена. Нават вось калі гульня падавалася, выходзіла з-пад кантролю, Вулверхэмптон адчуў гэты момант таксама, яны маглі там штосьці зрабіць, але проста вельмі ўпэўнена, вельмі спакойна, з запасам. Таму Арсенал галоўны фаварыт да чэмпіяната і пасля першага тура. Да. Таму я згодны з тым, што гэта... ведаеш, так казаць, што галоўны фаварыт усё ж такі, нягледзячы на тое, што я таксама лічу, што Арсенал павінен выгульваць, галоўны фаварыт, канешне, цяжка сказаць. Тым больш, можа, апошнія трансферы штосьці зменяць. Зараз дойдзем да яшчэ аднаго галоўнага фаварыта. Дакладна.
Наступны матч ужо быў не такі ўпэўнены, зусім не ўпэўнены. Астон Вілла супраць Вэст-Хэму. Ну, Астон Вілла пакуль што можа яны набіраць будуць, але пакуль што было цяжка. І Уоткінс сябе не паказаў, яго нават замянілі на 62-й хвіліне. Тут цалкам роўны матч, як бы, да. Так. І цікава, што Вэст-Хэм амаль, ну, у першым складзе, хіба не было новых гульцоў. Гэта быў стары Вэст-Хэм Мойса, толькі пад канец Фюлькрук выйшаў на 73-й. Таму Вэст-Хэм, напэўна, будзе яшчэ змяняцца. А вось Астон Вілла, ну вось пакуль што ніякай упэўненасці, што яны пакажуць тое, што яны паказвалі ў мінулым сезоне. Не, ну як бы Астон Вілла ж прыехала ў госці не да абы каго, як бы, а да Вэст-Хэма, які таксама зараз з новым трэнерам, з новымі гульцамі, ну як бы не самы просты супернік, але яны перамаглі. Вельмі важна пачаць для іх было чэмпіянат з перамогі, ну і тым больш з такой складанай, як бы. Ізноў жа Дюран вось гэты, які ў тым сезоне там, памятаю, у гульні з Ліверпулем напрыканцы сезона там праявіў сябе добра, і вось зараз ён забіў пераможны гол. Можа, для яго гэта стане такім прарыўным сезонам. І забіў Анана, які прыйшоў, каб замяніць вось Луіса, сышоўшага ў Ювентус. Таму, ну, Астон Вілла паказвае, што яна як бы сур'ёзна наладжаная і, ну, магчыма, яны таксама яшчэ не ў самай лепшай форме. Напэўна, не ў лепшай. Тут проста, канешне, пытанне, ці яны... Не, вядома, бо некаторыя каманды, а менавіта вось топавыя каманды, бачна, што бальшыня вось проста не ў форме. Гэта проста пакуль што так. Ну да, это вось як Гвардыёла адзначыў, што так. Я не чакаў, што мы настолькі ў такой кепскай форме пасля гульні з Чэлсі. Так. Таксама можна дадаць, што наступная кантраверсія гэта пенальці. І я, шчыра кажучы, гэты момант праглядзеў, але потым таксама чытаў, што гэтага пенальці не павінна было быць, бо там дзесьці ў іншым месцы хтосьці раней там быў фол. А суддзя гэтага проста не пабачыў. Там жа ж зараз змены адбыліся у ВАР, што ВАР не ўмешваецца, то бок яны больш аддаюць зараз на, ну, суддзі, які у полі, то бок яны яму больш аддаюць паўнамоцтваў, а ўжо ВАР умешваецца толькі там, калі відавочная, да, некая памылка там зусім ужо. І то бок вось той момант, калі быў там нібыта фол, яны на гэта не звярнулі ўвагі, а ўжо звярнулі толькі на момант з пенальці. Ну і ўсё, і суддзя паглядзеў. Там той фол не заўважыў. І, ну, і такіх момантаў было як бы у першым, ну, туры шмат. Так, я вось таксама хацеў сказаць. Ну, і пра гэта зараз шмат размоў, што, типа, навошта тады гэты ВАР, гэта штосьці, як бы, ну, яна, конечно, будзе дзесьці дапамагаць, але ўсё адно там 50% памылак, ну, будуць прапушчаныя. Таму... Так. Шчыра кажучы, вось першы уикенд і памылак, можа нават не памылак, можа, вось калі мы там кажам пра момант у Ньюкасла, напрыклад, ну гэта нібы не памылка, нібы цяпер так па правілах, але тады з'яўляюцца пытанні да правілаў, бо гэта проста так не павінна быць. Тут памылка. Таксама яшчэ мы потым паразмаўляем і пра момант у Чэлсі Манчэстэр Сіці, там таксама ёсць пытанні. А пакуль перад Чэлсі і Манчэстэр Сіці быў яшчэ адзін матч у нядзелю, гэта быў Брэнтфорд і Крыстал Пэлас, і зноў жа памылка суддзі.
Адразу скажам, што Брэнтфорд перамог 2-1, але быў вольны удар Эзе, і падчас Ну да, да. стрэлу суддзя прыпыніў проста матч, калі мяч ляцеў, і паколькі суддзя прыпыніў мяч, брамнік ужо і не стараўся адбіваць нічога, мяч заляцеў у браму. Але вельмі дзіўная сітуацыя. Вось, ну, навошта прыпыняць вось у гэты момант, калі стрэл гэта там 2 секунды. Можна просто дачакацца, што будзе, і Ну, там больш пытанні былі. Да, я памятаю гэты момант таксама. Там і Гласнер як бы моцна тады як бы, ну, ён не мог зразумець, што типа адбылось. І на паўторах, колькі мне не паказвалі, я там фола не бачыў. Не, дык там мне здаецца, што хутчэй 2 гульцы Брэнтфорда проста на сябе наляцелі і ўсё. Ну, а гэта ж як бы гэта момант быў, калі яшчэ быў рахунак, лік 0-0 быў, і як бы Крыстал Пэлас мог выйсці наперад. А і адразу пасля гэтага Бемо забіў гол літаральна там праз 5 хвілін. Таму, ну, такі момант, да, які паўплываў на ход гульні і у выніку на выніку матчу. Таму такая як бы, ну, памарачка, не памылка. Не, ну гэта ўсё ж такі сур'ёзная памылка, бо ну так мы не ведаем, ці брамнік адбіў бы гэты стрэл ці не. Ну, хутчэй за ўсё не там, канешне. Ну, таксама, так думаю. Добра І ім падмануў. шмат людзей так усе кажуць, што гэта павінен быў быць гол, і ну, гэта проста наступная чарговая памылка суддзяў. Ну і цяпер у нас галоўны матч першага уікенду Чэлсі-Манчестер Сіці. І шчыра кажучы, я бы сказаў, што лік не паказвае таго, як праходзіў гэты матч. Я, напэўна, скажу, што Манчестер Сіці выглядалі лепей, але не на 2 галы лепей, і я не ўпэўнены, ці наогул нават на гол лепей. Ну, тут, канешне, ізноў жа згулялі ролю такія гульцы, як там Холанд, які забіў гол, і там куча тых жартаў пра яго спевы Кукурэлью. Ну, не ведаю, вось ізноў жа мне падалось, што Ман-Сіці выглядаў не вельмі добра, гэта адзначыў і Гвардыёла, Так. і ну і па гульні было бачна, што гульня больш ось увогуле падавалась бы такая гучная шыльда, цэнтральны матч тура. Усё гэта выглядала як таварыская гульня. Гэта праўда. Ну, але гэта ж была не таварыская гульня, і як бы за гэта давалось 3 пункты ў АПЛ. Ну і Ман-Сіці як бы забраў у такім лайтовым рэжыме сваю перамогу. Хаця... Не, ну у лайтовым, ведаеш, не тое, што ім было лёгка, але вось просто так выйшла. Просто так выйшла, я бы сказаў, бо... Як бы гульня была роўная, я так. пагажусь, што як бы і Чэлсі там штосьці ствараў, і там Эдэрсон трохі ці не рваўся ён, ці што, ці не настроіўся, незразумела, там пускаў гэты мяч пастаянна з рук. Як бы, да, былі ў Чэлсі моманты, але яны ж там і забілі гол, там і адмянілі па-за гульнёй было, да. Але, ну... Гэта вось таксама вось і у Англіі, вось як кажуць, што вось гэта і ёсць розніца ў узроўні паміж, напрыклад, Холандам і Джексонам, што вось калі б у гэтым моманце быў Холанд, там б не было афсайду. І гэта вось літаральна там 10 ці там 5 сантыметраў, але вось Холанд у афсайдзе не быў, а Джексон аказаўся. Я хачу сказаць, што мне здаецца ўсё ж такі трошкі дзіўна выпускаць на поле Джексона і Палмера, калі яны згулялі ў таварыскіх гульнях толькі 45 хвілінаў. Тым больш, калі я не памыляюся, Джексон наогуле
нейкая траўма была хіба што ён не гуляў у таварскіх гульнях, а Палмер толькі вярнуўся. Так вядома, што ён найлепшы малады гулец мінулага сезону, найлепшы гулец Чэлсі. Але вось калі глядзець матч, ён нічога не паказваў і яго вось не мяняюць, бо гэта Палмер. А калі вось пра што мне напэўна хочацца сказаць, гулец, который нічога не паказваў і яго не мяняюць, гэта напэўна Энцо. Гэта гулец, который выконваў ролю дзясяткі ў гэтым матчы. Усе ведаюць, гледзячы на мінулыя сезоны, што гэта гулец, который просто не можа гуляць дзясятку. Ён не ўмее страляць па брамах. Ён апошні пас у яго не атрымліваецца. Ён найлепей у яго атрымліваецца перад апошні пас. І вось у яго ўвесь матч нічога не атрымлівалася. І калі была першая замена, я ўжо чакаў, што ён пойдзе адпачываць, а сыходзіць Нкунку. Куку таксама не вельмі праявіў сябе. Лепей, чым Энцо і Палмер, гэта напэўна. Не ведаю, як паглядзець. Магчыма, трошачкі лепей, але усе яны не вельмі добра сябе праявілі. Вось, як бы спадабались апорнікі Лавія і Кайседа. Штосьці там спрабавалі зрабіць. Лавія, напэўна, найлепшы гулец у Чэлсі быў у матчы. Не ведаю, каго вызначыць найлепшым. Можа быць, цяжка ў Чэлсі кагосьці назваць там найлепшым. Да і ў Ман-Сіці. Я ж кажу, для мяне гэта быў матч, я як бы чакаў ад яго шмат. Ман-Сіці можна сказаць, што Савіньо сябе вельмі добра паказаў. На жаль, атрымаў траўму, але гэта было вельмі добра. Таму да, шмат як бы высноў не зробіш з гэтай гульні. У Чэлсі зразумела, што ўсё як бы толькі пачынаецца, яшчэ вось зараз трансферы зноў падаспелі новыя. Там яшчэ не зразумела, хто дакладна будзе гуляць, але, падаецца, ўжо і Стерлінгу паказалі на дзверы, і Гэлахер сёння сышоў у Атлетыка. Таму як бы ў Чэлсі такая яшчэ футбольны хаос трансферны працягваецца, што мне падаецца адбілася і на полі, як бы. Я думаю, што так, напэўна, ёсць нейкі хаос, хаця па-рознаму таксама на гэта можна паглядзець. Адзінае, што хочацца таксама яшчэ дадаць, гэта што відавочна найслабейшы пункт у Чэлсі гэта брамнік. Санчес гэта проста не брамнік, не з'яўляецца брамнікам высокага ўзроўню. Дарэчы, так. Вось это датчанін, што прыйшоў з Вільярэала, як бы. Ён таксама нібы там хіба можа не найлепшы. Але проста можна, напэўна, не Санчес. Хто заўгодна, але не Санчес. То бок, да, не ведаю, ці вось ён будзе, але напэўна замена брамніка будзе. Так, у мінулым сезоне, нядрэнна, там вядома, што гэта не найлепшы брамнік на свеце, але ўсё ж такі нядрэнна сябе паказаў Петравіч, і усе думалі, што ён будзе пачынаць у гэтым сезоне, але мы зноў бачым Санчеса, і, шчыра кажучы, кожны раз, калі ён датыкаецца мяча, я проста пачынаю хвалявацца, бо я не ведаю, што ў яго атрымаецца. І таксама можна сказаць, што другі гол Манчестер Сіці гэта, не будзем казаць, што гэта там памылка Санчеса, бо там паўабаронцы павінныя былі спыніць Ковачыча, але Санчес павінен быў адбіваць гэты мяч, ён гэтага не зрабіў. Я не ведаю, мне здаецца, што калі ён будзе галоўным брамнікам, то Чэлсі могуць страціць шмат пунктаў толькі праз яго. Вось і паглядзім. Так, яшчэ штосьці хочаш дадаць? Не, пра гэты матч больш не хочу. І апошні матч у першым коле гэта Тоттенхэм і Лестер. Таксама не шмат, таксама хутка.
Тоттенхэм вельмі добра пачаў. Вельмі добра. Так, але штосьці ці гэта зноў добры стары Тоттенхэм, который Так, не так. можа стабільна выгульваць супраць слабейшых камандаў. Ну, я вось не ведаю, на што будзе разлічваць Лестер. Канешне, у іх забралі іхняга трэнера, творцу як бы таго, што яны ў чэмпіёншыпе сябе добра праявілі. Таму я гуляў свой такі футбол ад абароны, такі як ты Купер там з усімі камандамі выбудоўвае. Ну і, канешне, вяртанне Вардзі ў АПЛ гэта вельмі такая падзея знакавая. І вось гэта святкаванне замены, ну, не святкаванне нават, а адказ там заўзятарам. Хтосьці кажа не заўзятарам, што ён паказаў, што ў мяне ёсць типа кубак АПЛ, а у вас типа нічога няма. Ну, Вардзі забіў гол, ён ізноў жа, як толькі я пабачыў, як ён пабег, думаю, ну, зусім не змяніўся чалавек, там год не было ў АПЛ, як бы ўжо годыш уже ў якія, але гэта ўсё той же добры стары Вардзі. Таму за Лестарам будзе цікава паназіраць толькі за, ну, Вардзі, ну і зразумела, не толькі за яго, але ці змогуць яны з гэтым трэнерам захаваць прапіску. Хаця хтось, ну, як бы эксперты там разважаюць, што магчыма вось гэты Купер гэта добры варыянт для пераходнага вось такога сезона, каб застацца ў АПЛ, а там ужо глядзець, можа кагосьці знойдуць і палепей. Наконт Ньюкасла, ой, Тоттенхэма, тут як бы ўсё было добра, Мэдисон добра гуляў, Саланкі як бы задзейнічаны быў, і Джонсон як бы, ну, збольшага добра. Нават Саланкі мог страляць першы гол Так, за так, Тоттенхэм. мог забіваць гол, я ж кажу, што там шмат хто мог забіваць. Яны ў першай палове маглі забіць і там не адзін, не два, можа нават і ўсе 3 галы. Але як бы ўсё мне падавалася, яны занадта шмат уже заціскалі ў штрафную гэты мяч засоўвалі, мала білі па варотах. Ну, хаця ім жа ж на полі больш бачна, але мы бачым, да чаго гэта ўсё прывяло. А ўжо ў другой палове ў іх не было такіх момантаў, як у першай. І Лестер, зраўняўшы лік, ну, зарабіў пункт гэты, такі ім патрэбны ў гэтым сезоне. А Тоттенхэм, дарэчы, згубіў. Хаця, мне падаецца, яны ў тым сезоне з нічыёй пачалі, а потым 9 перамог. Штосьці такое было. Хаця магу ўжо блытаць. Гэтага я не памятаю, шчыра кажучы. Так, на гэтым заканчваецца у нас першы тур у прэм'ер-лізе. Мы што можна сказаць, што у гэты уікенд галоўным матчам будзе Астон Вілла Арсенал. Вельмі цікавы матч. Астон Вілла гуляе дома. І тут Вось, дарэчы, да, і паглядзім, на што, з якім запасам гуляў Арсенал супраць Вулверхэмптона, так. і у якой форме Астон Вілла. Да. Так, ну, іншыя матчы гэта ўжо хто што любіць. Можам хуценька прайсціся яшчэ па іншых лігах. Можна адзначыць, што Барселона пачала з перамогі 2-1 над Валенсіяй. Атлетыка Мадрид цяжка пачаў супраць Вільярэалу. Нічыя 2-2, але Альварэс пакуль што згуляў толькі 10 хвілінаў. На наступны матч яшчэ, я спадзяюся, што на наступны матч ужо будзе даступны Галагер. І гэта можа быць ужо тады інша Атлетыка Мадрид. Ну так, я б тут азначыў больш Вільярэал, як яны добра былі гатовыя да гэтай гульні. Двойчы выходзілі наперад. Як бы і момантаў было шмат. Увогуле, ну, матч такі атрымаўся цікавенькі. Таму тут не тое, што як бы Атлетыка зусім праваліў. Тут Вільярэал варта адзначаць. І быў вось такі сімвалічны момант, калі Сёрлот забіў у сваёй камандзе, у складзе якой ён у тым сезоне навёў вэрхал у Ла-Лізе, там і покер забіваў Рэалу. Таму такі, да, шмат падзейны матч, шмат хуткасцяў было, шмат момантаў. Ну, то бок, адзін з лепшых у першым коле быў
у Ла-лізе. Таму да, чакаем ад Атлетыка, што там далей будзе. Ну так. Ну і можна яшчэ так адзначыць, што у Рэала не атрымаўся пачатак. Можа, не сезону, бо першы кубак ужо ёсць, але пачатак Ла-лігі, напэўна, не атрымаўся. Да, дакладна. Хаця яны як бы хутка выйшлі наперад, забілі гол, але потым штосьці ў іх там не складалось. Там і МБП хаця стараўся, але вось па ударах, уся статыстыка кажа, што гульня як бы была больш-менш роўная, таму нічыя як бы адпавядае гульні, таму Рэал згубіў пункты, як бы, хаця усе іх як бы ставілі фаварытамі, і мы ў тым ліку, але вось такі цяжкі пачатак і як бы Ну, ўсё ж такі вядома, што гэта першы матч. Мне здаецца, што тут праз гэты першы матч нічога не змяняецца. Я б яшчэ дадаў, што з Мальёркай на выездзе гуляць, усім складана, нават у серыялу. Там трэба сапраўды пастарацца. Так, ну і, канешне, будзем сачыць, глядзець, якая роля будзе ў МБП. Хаця, ну, бо шмат людзей кажуць, што МБП гэта павінен гуляць на левым боку, а там Вінісіус. І хіба нядаўна так у Анчелотці быў на падкасце у Обі Мікеля, і вось Обі Мікель задаў пытанне, дзе будзе гуляць МБП. На што Анчелотці сказаў, што поле вельмі шырокае, і хто дзе будзе аказвацца, ён сам не ведае, бо Радріга часта пачынае матч з правага боку, а потым ён глядзіць і не разумее, як ён аказаўся на левым боку. Таму мы ўсе ведаем, што Анчелотці дазваляе сваім гульцам вельмі шмат, і ён нават, бо я прызнаюся, я за Ла-лігай і за Рэалам не шмат сачу, а вось ён звярнуў увагу, што Вінісіус вельмі часта аказваўся ў сярэдзіне поля ў мінулым сезоне. Таму можна проста прыняць, што гэта будуць тры гульцы, которые будуць змяняць свае пазіцыі заўсёды, і цяжка чакаць, што ты, вось, калі ты там правы абаронца, што ты заўсёды будзеш гуляць супраць Радрыга, ты будзеш гуляць адразу супраць усіх. Ну вось у нас у тэлеграм-канале пыталі, ці стаў Рэал мацней з МБП. Ну як бы на паперы гэта ўсё выглядае, што так, але і першы матч за суперкубак, і вось у першым туры пакуль што МБП не знайшоў сябе ў гэтай камандзе, хоць ён і забіў там гол, але да гола гэта было просто, у суперкубку ягоны гол, калі ён забіў другі, але да гола як бы яго не было бачна, не вельмі там ён разумеў сваю ролю. Тое самае штосьці было і ў першым туры Ла-лігі. Ён, канешне, вылучаецца сваім там майстэрствам, хуткасцю, ягоныя ўдары вось гэтыя схаваныя. Усё як бы ёсць, але пакуль што ён не ведае свайго, мне падаецца, не прыцёрся. І яшчэ ёсць такая заўвага, што вось у Рэала зараз быццам бы другое вось это прышэсце Галактыкас, але я памятаю, што адбылося з першым. Нічога ў іх не атрымалось, яны там амаль што нічога не выйгралі, з Лігі чэмпіёнаў пастаянна выляталі. Ты пра першае Роналду Кака? Не, калі былі Зідан, Роналду, яшчэ это там у сярэдзіне. Не, бо я не ведаю, гэта так называюць другое, што вось гэта ўжо другое. Вось типа зараз другое называюць, да. А вось Роналду Кака не было другое? Мне так проста цікава. Бо яшчэ цяжка сказаць, хто болей зорныя гульцы. Вось Роналду Кака, Зіл. Тут як бы ўсе прыхільнікі Рэала спадзяюцца, што Анчелотці як бы вельмі дасведчаны трэнер, і ён як бы з усім гэтым справіцца.
бо ўсе мы ведаем, як цяжка з зоркамі. Ну, прыгадайце, як Мбапэ пераходзіў у Рэал. Гэтыя пастаянныя спрэчкі з ПСЖ. То сыду, то не сыду, то дайце мне больш паўнамоцтв, дайце мне больш заробак. Ну, то бок гэта ж як бы вельмі таксічны гулец. І Вінісіус, Я прыгадайце, паводзіны яго на полі. Ну, то бок, ну, там усе са складаным характарам, там і той жа Білінгем, а гэта на хвілінку, вось у самыя дарагія гульцы Ла Лігі, там 5 лепшых, 4 з іх пакуль што я ведаеш, калі мы там кажам пра Вінісіуса і Белінгема, ўсё ж такі прынамсі пакуль што іхнія паводзіны ніколі не былі супраць сваёй каманды. Таму я не думаю, што гэта неяк будзе уплываць на Анчэлоці, тым больш, ну, наогул дзіўнае пытанне, ці атрымаецца ў Анчэлоці. Гэта чалавек, пра которага цяжка сказаць, што ў яго штосьці не атрымаецца. Гэта чалавек, выгуляў усё, трэніраваў на найлепшых гульцоў у свеце, таму ну, то бок, да, я ж кажу, як бы тут усё схіляецца да таго, што ў Анчэлоці як бы атрымаецца, і Мбапэ як бы увальецца ў гэту каманду, і ну, Рэал просто будзе яшчэ большай машынай, чым летась. Так, гэта вельмі магчыма. Наступнае у нас няхай будзе Італія. З цікавага можна сказаць, што у Кома шкада, што не зусім атрымаўся пачатак сезону. Ну, зато у Ювентуса атрымаўся пры Моці. Ну так. Усё добра, і Ювентус пачынае адразу з месца ў кар'ерах, там кажуць, да, і робяць заяўку на тое, што яны будуць змагацца там. І хто зараз у серыі А вось пасля першага тура, ну, зусім цяжка сказаць, хто тут за што будзе змагацца. Ну, хутчэй за ўсё Інтэр як бы будзе бараніць сваё скудэта, а хто будзе от Інтэру канкурэнцыю галоўную састаўляць. Ну, мне цяжка сказаць. Ювентус, Мілан. Хаця вось і Інтэр згубіў пункты, да, з Джэнуа. І Мілан там уратаваўся на апошніх хвілінах. Напалі Контэ, дык увогуле праваліўся з Веронай. Таму Аталанта, напэўна, яны ў панядзелак гулялі, проста знішчылі Лечэ, і вось мне падаецца, яны робяць такую заяўку, што там Інтэр, Ювентус, мы тут, типа, мы гатовыя да наступнага кроку, каб там пазмагацца нарэшце ўжо за скудэта. Ну, вось можна будзе так паглядзець. Ну, не ведаю, наколькі Аталанта будзе прэтэндаваць на чэмпіёнства. Можа, гэта іх будзе наступным нейкім крокам, паглядзім, пакуль што няшмат пра гэта кажа. Але, напэўна, у першыя 5 матчаў мы можам пабачыць, ці Ювентус будзе сур'ёзным супарам для Інтэра. Вядома, так, вось першы матч 2-2 ў Інтэра, але ўсё ж такі гэта Інтэр. У першым матчы можа яшчэ дазваляецца зрабіць нейкую памылку, тым больш, што такі запас быў у Інтэра ў мінулым сезоне, што можа гэта будзе адзін, ну так я жартую, канешне, што гэта будзе іхняя адзіная нічыя. Ну, всякае можа быць. Так, але паглядзім. З Міланам, ну, як мы размаўлялі раней, перад пачаткам сезону, ад Мілану цяжка чакаць чагосьці вялікага. Ну, можна адзначыць, вось як яны вярнулись, канешне, ў гульню у гэтым матчы, як бы падавалось бы, прайгравалі і ў іх не тое, што там у іх не атрымлівалось нічога. То бок да там 75-й яны зусім у атацы нічога не маглі стварыць, як бы, а Тарына як бы спакойненька забіў свае 2 галы. Ну, вось я калі глядзеў, мне падавалось, што ну, тут ужо ўсё вызначана. Але потым вось гэты разварот, калі выйшаў Акафор, выйшаў Марата, і яны забілі па голу. Просто Марата згуляў як тыповы нападнік, падставіў нагу, калі трэба. Ну, і ўжо навал у канцоўцы, і Акафор там забівае ўжо на 90, там, плюс 5, здаецца, апошняя хвіліна была. Такі вельмі эмацыйны момант, ну, для Мілана з іхнім новым трэнерам. Як бы, ну, Мілан у такой, як бы, перабудове зараз адбываюцца, не ведаю. Хаця ў іх, мне падаецца, апошнія 3 сезоны, гэта кожны сезон такая нейкая перабудова. Так. Хаця вось
на сваіх ралях зараз застаюцца там і Леао, і Пулішыч, і Брамнік ось іхні Магніян. Таму Мілан можа ў тэорыі пазмагацца. Таму паглядзім. Тое, што яны вярнуліся, гэта таксама шмат аб чым сведчыць. Ну, у гэтым матчы з 2-0. Так, паглядзім. Пра Напалі адзінае, што можна сказаць, гэта што яны гуляюць без галоўнага нападніка, яны ў размовах з Чэлсі, каб купіць Лукаку. Вядома, што не гэта паўплывала на вынік 3-0. Ну, вось Асімхен, дарэчы ж, не згуляў у гэтым матчы, калі я нічога Так, не блытаю. не гуляў, і з таго, што я разумею, ён ужо не будзе гуляць за Напалі. Ну, пакуль што ж ён як бы лічыцца ў складзе каманды, але ну, я ведаю, што яны там купілі зараз каго там, Нерса, здаецца, ці ну, да, у іх як бы ёсць эта праблема. Сімеоне быў у старце, Так. Кварацхелія застаўся. Ну, як бы ёсць, да, пэўныя праблемы ёсць, і вось гэта вылілася. Хаця яны як бы свае моманты стварылі, але дзесьці ім не пашанцавала, там і стойка была. Але ну, ўсё адно вось да, вельмі іх падкачала як бы рэалізацыя, а ў Вероны наадварот, яны свае моманты як бы вельмі добра. Ну, там уже на контратаках потым лавілі ў канцы і, можна сказаць, у пустыя закатывалі. Таму у Напалі яшчэ як бы ёсць час выправіць вось гэта праблемную іхнюю зону, ну, з нападнікам. Лукаку, я думаю, ім бы зараз там на сезон на 2 вельмі падышоў бы. Ну, і у нас засталося трошкі часу. Мы можам яшчэ трошкі пра апошнія трансферы. Вось можна адразу хіба да галоўнага. Гюндаган вяртаецца да Манчестер Сіті. І вось казалася, што ў Манчестер Сіті вельмі такі ціхае лета было. А вось ну, тут мне здаецца, што безумоўна Гюндаган заўсёды, ну, можа там не заўсёды, але менавіта ў апошні сезон у Манчестер Сіті ён проста безумоўна быў тварцом гэтага трэбла. Проста падчас траўмы Дэ Брёйна зрабіў, ну, столькі, што Гвардыёла вельмі не хацеў, каб ён сыходзіў да Барселоны. Ну так, это вельмі сур'ёзнае падмацаванне для Сіці, і гэта можа быць на вось такім эмацыйным там мікраклімаце каманды згуляць важную ролю, што вярнуўся такі гулец, там, можна сказаць, там легенда, да, ўжо Ман-Сіці. Але ізноў жа гэта ж не на перспектыву вось прыход як бы. А з другога боку, не на перспектыву, але вось зараз кажуць, што ў іх вельмі сур'ёзная акадэмія, і там вельмі шмат гульцоў маладых, і вось мы пабачылі, што ўжо і Рыка Льюіса падцягнулі, і Оскар Боб павінен быў гуляць важную ролю. Таму Гюндаган вось у ролі такога настаўніка таксама вельмі добра падыходзіць. Так, тут пытанне, ці ім патрэбная перспектыва. У іх шмат маладых гульцоў, або яны з досведам і яшчэ не старыя. Ман-Сіці чакае вельмі сур'ёзная перабудова, і там невядома, як это ўсё скончыцца, калі Гвардыёла пакіне каманду. Гэта можа быць такі землятрус там у іх, што ну, хаця вось як Клоп сыходзіў, ён усё падрыхтаваў глебу проста для працы, і ён ідэальна сышоў. Ён пакінуў Слоту проста гатовую каманду. Ну, толькі штосьці Ну, гатовую цяжка сказаць, бо гэта ўсё ж такі першы сезон быў новай каманды. Ну, я не думаю, што на Манчестер Сіці, ну, калі там Гвардыёла сыдзе, то будзе нейкая перабудова. Чаму будзе перабудова? У іх шмат маладых гульцоў. Тут пытанне проста, калі там хтосьці не захоча застацца, але таксама будзе пытанне, а чаму яны не захочуць застацца ў Манчестер Сіці? Не, ну, калі паглядзець, разам з Гвардыёлай хутчэй за ўсё сыдуць такія гульцы, як Дэ Бройна, вось той жа Гюндаган, там, напрыклад, Эдерсон,
І, ну, і там яшчэ абаронцы ўжо старыя вельмі, Волкер, ну, то бок это ж ўсё проста маналітныя гульцы, якія базу даюць цяперашняму Сіці. Таму я не ведаю, такое, ну, складана будзе такое перажыць без нейкіх там страт. Вось, то бок. Дэ Брюйне і так апошнія 2 сезоны заўсёды атрымліваў нейкую траўму, і мы ведаем, што замест Але ж яго ну, можна прыгадаць, як летась ён вярнуўся і адразу пачаў выдаваць там галевую галы, там з Ньюкаслам вельмі цяжкі матч, ён забіў там, выйшаў, ну, перавярнуў матч. безумоўна, але Ну. другога Дэ Брюйне няма ў свеце і не будзе. Няма, да, няма. Таму Ну. калі мы кажам там зараз вось так, калі мы паглядзець склад, то вельмі ж, ну, шмат маладых гульцоў. Гвардыёль 22 гады, Льюіс 19 гадоў, Родрі 28, гэта, ведаеш, яшчэ 4 гады можна... Ён яшчэ як бы шмат пагуляе. Так, і напэўна так, вось заўсёды кажуць, што вось так у Англіі, але мне здаецца, што вось 2 найлепшыя акадэміі ў свеце, гэта, ну, калі мы не кажам пра Бразілію, дзе людзі проста на вуліцы з'яўляюцца, найлепшыя гульцы, гэта Чэлсі і Манчэстэр Сіці, гэта 2 найлепшыя акадэміі ў свеце, з которых выходзяць проста штогод добрыя гульцы. І так, вось, як ты казаў, што на Боба лічылі ў першым матчы, але, ну, на жаль, атрымаў траўму, і пакуль што калі, ну, невядома, калі ён павернецца. Там ўсё надоўга, хутчэй за ўсё, бо там штосьці зламаў ён нагу ці што там. Ну, так, там але пакуль што так, гэта, напэўна, не хутка, гэта праўда, але дакладных тэрмінаў пакуль што яшчэ няма. Ну, добра, а ось Жоау Фелікс вяртаецца ў Чэлсі, гэта добры знак ці кепскі? Дзе ён будзе гуляць? Мне гэта ніякі знак. Вось, шчыра кажучы, я чуў фанатаў, которые кажуць, што гэта вельмі добра, што ён нібы сябе неяк паказаў, калі ён першы раз прыходзіў да Чэлсі. Але, ну, я бы не сказаў, што ён неяк сябе паказаў тады. Гэта адзінае, пра што гэта кажа, што Чэлсі будуць прадаваць. І адразу можна сказаць, што, ну, вядома, усе там смяюцца, і я таксама гэта трошкі раблю, што там у Чэлсі зараз цяпер 42 ці там 43 гульцы. Вядома, што калі пачнецца сезон, у Чэлсі таксама, як і ў кожнай камандзе, будзе адзіная падобная лічба гульцоў. Бо ў Чэлсі шмат маладых гульцоў, которые будуць гуляць за моладзь і там застануцца. Ёсць такія гульцы, як Кепа і Лукаку, которые, ну, яны нават, я думаю, што яны нават не ў Лондоне, бо яны проста не будуць гуляць там, і яны проста чакаюць, калі іх выкупяць. Так, я бы сказаў, што у Марэскі будзе балець галава з таго, каго выбраць у атацы. Гэта і добра, і дрэнна. Але, бо ёсць чуткі, што Мадуэка можа перайсці ў Ньюкасл. Ёсць чуткі, ну, тут ужо больш пра гэта не атака, але Дісаі таксама у апошнія дні з'явілася інфармацыя, што ён можа перайсці ў Ньюкасл. Таму продажы будуць, іх будзе шмат. Тым больш, што таксама у апошнія дні шмат чую вось і пра фінансавую сітуацыю ў Чэлсі. Трэба сказаць, што ў іх так умовы вельмі доўгія, але яны збудаваныя так, што калі ты не гуляеш, ты па мерках прэм'ер-лігі амаль не зарабляеш.
Там у всех заробкі ад 70, ну максімум до 100 тысячаў фунтаў у нядзелю. Калі ты гуляеш добра, у цябе ёсць бонусы, тады ты зарабляеш больш. То бок калі яны падпісваюць гульцоў і ну нібы там напрыклад Мудрык за 80 мільёнаў, вялікія грошы, але яны не у яго няма заробкаў там 200-300 тысяч у нядзелю, яны не страчаюць на ім шмат грашэй. І вось менавіта цяпер, калі ёсць таксама чуткі, што Стерлінга могуць прадаць, у Стерлінга менавіта заробкі каля 300 тысячаў, калі я не памыляюся. У Лукаку таксама вялікі заробак. Думаю, што ў Кепы, не ўпэўнены, але думаю, што ў Кепы таксама не маленькі. І вось справа ў тым, што калі яны прададуць вось гэтых 3 гульцоў, нават не важна за сколькі. Хаця вядома, што гэта таксама не апошняе пытанне. Але вось толькі праз гэтыя заробкі у іх з'явіцца столькі грашэй, што гэта акупае вось іх гэтыя трансферы, што яны робяць цяпер. Таму так, Чэлсі... Ну, не ведаю, яны Чэлсі ізноў, это 10-е падпісанне іх, яны там 202 мільёна патрацілі ў это трансфернае акно. Просто штосьці касмічнае, на маю думку. Ну, не, я згодны, што тут цяжка сказаць, наколькі гэта будзе добра, бо вось наколькі будуць мець уплыў гэтыя новыя трансферы. Бо вось ёсць ці ўжо быў там Мадуэка, который добра закончыў апошні сезон, который добра гуляў, быў аднім з найлепшых у таварыскіх гульнях. Але калі вы вось куплюеце яшчэ 2 падобных гульцоў, тут ужо пытанне, ці не хаціце вы, ці не хочаце яго прадаць. Бо, як я кажу, чуткі ёсць, што ягоная цана змянілася з 30 до 60 мільёнаў. І можа босы Чэлсі думаюць, ага, тут мы можам зарабіць і купіць яшчэ гульца замест яго. Можа нават не горшага. Таму тут так, падыход, канешне, у іх іншы. Я не думаю, што ён на 100% дрэнны. Просто так ніхто не робіць, і нам вельмі цяжка іх зразумець. З некаторымі плюсамі я згодны, не ўсё мне ў гэтым падабаецца. Але, ну, вось Чэлсі вельмі важна добра пачаць, і вось менавіта заўтра будзе у іх кваліфікацыя у лігу канферэнцыі, і гэта вельмі важны матч для ўпэўненасці у сябе. Просто згуляць без памылак, можа гэта, ну, вядома, там не павінен быць шыкоўны нейкі матч, але просто хаця б без памылак, там пару галоў страліць, каб усё было добра, бо вядома, гуляюць яны супраць каманды са Швайцарыі, я забыўся, як яна называецца, але ніколі пра іх не чуў. Сервет. Так. Ну, яны як бы пастаянна там удзельнічаюць у лізе канферэнцыі дзесьці, штосьці там гуляюць. Ну, такая нармальная каманда з несур'ёзнай лігі. Так. Ну, таму як бы Чэлсі павінны прахадзіць у паўнагі, але хто ведае, як яно там будзе. Ну, я, шчыра кажучы, я як фанат Чэлсі тут нават не хвалююся, бо, ну, так, тут не Ну, да, ну, это зусім, як бы, увогуле ж, як бы, ось што лічыцца там лігі канферэнцыі, Чэлсі зараз галоўны фаварыт, там, і я шмат всякіх там прэдыктаў бачу, што ўсе ставяць іх пераможцам. Але ў тым сезоне Астон Вілла такой камандай была. Ну, Астон Вілла ўсё ж такі... Ну, у тым сезоне она была значна лепей, чым Чэлсі. Ну, вось напрыканцы сезону ўжо цяжэй сказаць, але ўсё ж такі, ведаеш, таксама... Ну, мне здаецца, што ўсё ж такі ёсць такое паняцце таксама, як аўра, што вось Чэлсі — гэта каманда, которая ў апошнія 20 гадоў
перамагае шмат, а Астон Вілла толькі вось стараецца да гэтага падыходзіць, і тым больш з такім складам, як у іх быў, цяжка біцца і ў прэм'ер-лізе, і у лізе канферэнцыі. У Чэлсі, напэўна, я думаю, што ўсе згодзяцца цяпер, што ёсць 3 склады роўныя. Але таксама цікава, што вось Чэлсі былі першай камандай, которая перамагла ў лізе чэмпіёнаў і лізе Еўропы, а цяпер яшчэ можа стаць першай камандай, которая перамагла яшчэ і ў 3-м кубку, новым лізе канферэнцыі. Паглядзім. Так, гэта мы паглядзім, даведаемся. І пра ўсё распавядзім. Так, мне здаецца, што больш-менш мы ўсё сказалі. Так. Будзем глядзець, так, наступныя матчы. Магу толькі яшчэ задаць тае пытанне з тэлеграма, колькі лысых будзе ў топ-4 у АПЛ трэнераў? Так, я павінен сабе прыгадаць, хто там яшчэ ёсць лысы. Слот, Гвардыёла, Марэска, Тэн Хаг. Так. Ведаеш? Я думаю, што будзе 2 лысых, 2 воласатых. Нібы 3 павінныя быць. Не, чакай. 2. Не, 3 можа быць. Так, я думаю, што 3 ўсё ж такі. Ведаеш, тут... Я думаю, 2. Хаця? Не, гэта ўсё ж такі, гэта ж адказ на гэтае пытанне, гэта вяртанне да нашай мінулай размовы, калі мы размаўлялі пра тое, хто будзе ў топ-4. Так. Паслухайце той мінулы падкаст. Там будзе адказ. Яшчэ таксама магу нагадаць пра фэнтэзі. Мы вырашылі ў гэтым сезоне пагуляць, калі у вас ёсць такое жаданне, то у тэлеграм-канале была спасылка на нашу лігу. Да, там можна ў замацаваных знайсці будзе. Так, бо тут таксама штотыдзень вось паўстаюць пытанні, хто каго змяняць, каго прадаваць, каго купляць. Можна сказаць, што ў мінулым уикендзе найлепшай камандай былі Поуп, Педро Поро, Вельман, Мазрауі, Салах, Сака, Ковачич, Джоэлінтон, Уэлбек, Хаверц і Віса. Вось у некаторых гульцоў, которые, можа, там, напрыклад, на Холланда людзі звяртаюць увагу. Гэта быў Манчестер Сіці на пачатку сезону, а гулянне вельмі актыўнае. А і Ісак, таксама шмат людзей казалі пра Ісака, бо яны гулялі супраць Саутгемптону, але хуткая чырвоная картка не дазволіла яму атрымаць больш пунктаў. Таму так, гэта далучайцеся да размовы пра фэнтэзі. Я думаю, што у нас, напэўна, будуць людзі, которым будзе гэта цікава і паразмаўляць, і пра склады, і пра тое, што з гэтымі складамі рабіць. Вось. Таму мы чакаем наступнага уикенду. Будзем працягваць знаёміцца з камандамі, бо ўсё ж такі гэта толькі першыя матчы. Цяжка пакуль што сказаць, ці хтосьці добры, ці дрэнны, ці штосьці будзе змяняцца. На ўсё гэта нам адкажа час. Таму дзякуй за ўвагу, і будзем бачыцца і размаўляць пра футбол у наступным тыдні. Дзякуй за ўвагу. Так, все, сябры, дзякуй, пачуемся. Да пабачэння. Пакуль.